Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, я так люблю прыгажость и у колыханцы отказываю за чистоту и утульность. Поглядите, где лепш кветки поставить? Тут? Ці ось тут. Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Яна. Салют, Буслик. Стой там, где стоишь, и уважливо гляди на вазу. Ага, стою і гляджу. А що треба убачить? Де лепш ваза виглядає? Коли буде стояти на гэтым месцы, ці коли я переставлю яе ось сюди. І так, добре. Буслик, я спиталася, як тобі подобається, а ти відказу ніякого не дав. Як не дав? Дав. І мой отказ такий. Став вазу у любое місце. Яна усюди буде по кольчику пригожувати. О, ось сюди. Ось все. Буде стоять ось тут. А зараз я розумію, що для ідеальної картинки все одно нічого не хапає. Ну, а чого? Я, як стиліст пригожих інтер'єрів, розумію, що у нашому покойчику не хапає чогось маленького і блискучого. Ух ти, Яночко, як ти це зрозуміла? У мене просто чудовний естетичний густ. Ой, як ти складно сказала. Ой, слово не вельми зрозуміле, але я так само лічу, що без блискучки у покойчику ніяк не обістися. Вось би сорочку сюди, самую сапраўдную. Ой, так зорочки ж усі на небі. О, я ведаю, хто мені допоможе. Побягу зазирну у великую енциклопедію. Там наша коска часто буває. Нехай Яна возьме у артикулі про космос пригожую зорочку і дасть її мені. Здорово ти придумала, Яна. Чекай, сачи, каб ніхто не напилив тут. А я хутко вернуся з зорочкою. Ой, наш покойчик тепер будуть усюди показувати, як самий пригожий у світі. Буслик, допомагай. Ой, треба зорочку у покойчику розмістити. Ні, коска відмовилася виконати мою просьбу. Это я ще чому? И она попросила уявить, что будет, коли мы возьмем зорочку с неба и покинем ее у нашем покойчику. Ну, напевно, зорочка буде сумувати по своїх сябровках, блискучках. То же самое сказала и коска. И она не будет забирать зорку из неба. Яночка, у тебе шмат блискучок розных. А давай покладем их у покойчику, и будет то, что ты хотела. Ні, ничто не может поравняться с сапраўдной зоркой. О, Буслик, ты звернешься до коски. Ой, и с чим? Як з чим? Ты попроси коску, каб яна достала нам зорочку. Яна, ты уже просила об этом, и коска тебе отмовила. А теперь ты поспробуй. Ты маленький, умеешь ласкаво попросить. Коска не сможет тебе отмовить. Только не говори, что это я тебе попросила. Ну, добре, поспробую. Иди, Буслик. Коска якраз по великой энциклопедии в Андроє у разделе «Космос». Ой, поспробую. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Добрий вечір, Маша. І до побачення. Привітання, Маша. Буслика, ти куди? Ой, збираюся Яні допомогти. У такий час? Зараз треба мультфільм глядіти, а ти йдеш нікуди. Маша, тільки Буслик може мені допомогти, так що нехай йде. Ні, сябри, спочатку розтлумачте, що тут у вас відбувається і чому Буслик готовий пропустити мультик. Маша, я йду просить коску достать для нашого покойчика зорку. Яна поспробувала звернутися з такою просьбою, але коска відмовилася її виконати. О, Маша, коли у Буслика не отрымается, отправим тебе. Ты уже дорослая, тебе коска ні у якім разі не відмовить. Так, Буслик, почекай, калі ласка, не треба турбувати коску. Та нічого з нею не буде. Яна все одно зараз зорки вивчає.
Возьми одну і ўсё тут. Зорачак жа на небе шмат. Вядома, шмат, але ў кожнай зоркі ёсць сваё месца і свая задача. Яны асвятляюць шлях і пералётным птушкам, і жывёлам, якія шукаюць ежу па начах. Ой, і праўда? А яшчэ мы глядзім на неба і бачым розныя сузор'і. А што атрымаецца, калі з яго зорка выпадзе? Ой, дзірка, сузор'я ўжо не будзе. Затое будзе прыгажосць у нашым пакойчыку. А вось на небе прыгажосці ўжо не стане. Нават калі мы одну зорачку з неба возьмем. Менавіта так. І калі вы хочаце аб нечым папрасіць, спачатку трэба добра падумаць, ці сапраўды яно вам неабходна, і што атрымаецца з такой просьбы. Я думала толькі пра наш пакойчык. А пра тое, што зорачка будзе адна сумаваць, і пра тое, што начное неба стане менш прыгожым, ты не падумала. На жаль, не. Але, сябры мае, не бывае сітуацыі без выхаду. Ты, Яначка, можаш узяць прыгожы ліхтарык, які заменіць табе святло зоркі, ці чакай заркападу. Дакладна! Тады можна будзе зорачку ўзяць. Звычайна напрыканцы лета адбываецца такая з'ява. Зоркі хутка пачынаюць ляцець. Іх называюць знічкі. У такі момант неабходна загадваць жаданне. Ой, і можна паспрабаваць злавіць знічку. Ну, калі пашчасціць. Добра, я пачакаю. А зараз давайце глядзець мультфільм. І зорачкі таксама могуць глядзець з намі казку пра закенца. Ой, якая прыгажосць. Ой, рада, што вам спадабалася. Ну, а зараз час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі. Цёплых зорных сноў. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.